У КСУП Баршоўскі больш за 3000 галоў жывёлы. З іх 813 дойны статак. На гэтым прадпрыемстве восенню таго года пракуратуры былі выяўлены шэраг парушэнняў, якія датычацца цэласнасці агароджы жывёламагільніка і працэсаў пахавання загінуўшай жывёлы. Таксама пытанні датычыліся прадуктаў жывёльнага паходжання, якія не адпавядалі санітарным нормам. У дадзены момант усе прадпісанні былі ліквідаваны. Усяго ў Гомельскай вобласці больш за 200 жывёламагільнікаў. Палова з іх у красавіку-маі была абследавана органамі пракуратуры. У ходзе праверкі быў выяўлены шэраг парушэнняў. Асноўная праблема – жывёламагільнік знаходзіцца ў неналежным стане, часта з-за халатнага стаўлення суб'ектаў гаспадарання і сельгасарганізацый. Умовы ўтрымання жывёл у прадпрыемстве Уцеўска лічацца адным з самых камфортных у Добружскім раёне, але свае праблемы таксама маюцца. Нягледзячы на добры прырост галоў сёлета, летась на брыгадзіра прадпрыемства была ўзбуджана справа за ўтойванне падзёжа пад выглядам прырэзкі. Усяго ў Добружскім раёне функцыянуе 32 МТФ. Штотыдзень органы пракуратуры выязджаюць з праверкамі. Таму гаспадарам трэба памятаць, лёс кожнай фірмы ў руках яе кіраўнікоў. А сапраўдная гарантыя якасці – гэта калі парадак і бяспека становяцца не проста фармальнасцю, а часткай штодзённай працы кожнага.